Заўсёды прыемна гатаваць на свежым паветры. Таму сёння прыгатуем ласося на кратках з татарскім соусам, тым больш, што надвор'е гэтаму спрыяе. Пачнем з татарскага соусу да рыбы. Націраем хрэн на тарку, дадаем 2 ложкі алея, лыжку цукру, всё перамешваем і ў лядоўню. Ласось гатуем на фольге. Загадзя вычышчаны, пасолены і паперчаны ласось выкладаем на краткі. Даем трохі падрумяніцца і паліваем сметанковым маслам. А яшчэ праз хвіліну-другую абсыпаем сухарыкамі. Праз хвілін 10 можна падаваць на свежай салаткі з татарскім соусам.